той якія інвацыі ўжо з'явіліся ці яшчэ плануецца ў рабоце падатковых органаў рэгіёна сёння пойдзе размову ў праграме дыялог госоць студыі начальнік інспекцыі Мміністэрства па по падатках і зборах Рэсублікі Беларусь пагомерскай вобласці ўладзімир Дзявойна глядзіце праграму ў прамым эфір на тэлекканале Беларусь 4 19 гадзін 20 хвілін Нумар тэлефонаў ў студыі 3420 43 Свае пытанні можна таксама адправіць на вайбер 340 0 4333.